У беларускай гісторыі не было брутальных рэлігійных войнаў, не было містычных экстазаў на дадзеную тэму. Нават пампезнасць і шматкілаграмовая пазалота ў рэлігійнай архітэктуры зусім не нашая тэма. У беларусаў нават Бог нараджаецца двойчы, а пасля двойчы ўваскрасае. І нічога, неяк жывем. Беларусь уваходзіць у топ краінаў свету па атэістычнасці. Адна з працоўных назваў гэтага роліку «Чаму у Беларусі памёр Бог?». Але то ўсё жарцікі. Нагадваю, мы канал «Загляне сонца». Давайте сёння паразважаем на тэму, чаму палякі вельмі ці нават овер веруючыя, чаму палова аўтобуса во Львове хрэсціцца, калі праязджае храм, а беларусы наведаюць яго, храм маецца на ўвазе, збольшага чыста фармальна. Глядзіце, калі ласка, да канца. Там цікавая, на мой густ, выснова. З Богом. Давайте адбіўку. Яшчэ 1000 год таму плямёны і этнічныя групы, якія жылі тут у нас, з'яўляліся паганцамі. Было і дагэтуль ёсць шмат спекуляцыяў, як выглядаў пантэон проты беларусаў. Дзе там Сварог, Пярун, Велес, у якіх яны стасунках паміж сабой і хто з іх галоўны. Давайте пакінем гэта на асобную тэму, калі хочаце, калі ласка, напішыце ў каментарах і падпішыце на наш канал. Нам будзе вельмі і вельмі прыемна. Вельмі верагодна, што імёны багоў і пантэоны розніліся. Адзін будзе там на Ясельзе, іншы на Падняпроўі і гэтак далей, геаграфічна то бок. Для ваяра-дружынніка будзе важнейшы Пярун, а для земляроба Велес. Бо гэта карпаратыўныя бацькі-заснавальнікі. Ну, а галоўным у выніку ўсё роўна быў каляндар. Як сонца ходзіць па колу, жыццё замірае ўзімку, калі холодна, цёмна і страшна, а пасля адраджаецца ў весну. І пік усяго гэтага купалле. Так яно і было 1000 гадоў. У відэа пра дажынкі мы закранаем гэтую тэму. Калі не глядзелі, калі ласка, яшчэ раз паглядзіце. Пасля хрост. Русь хрысцілася па ўсходняму візантыйскаму абраду. Зверху ўніз, ад князя, яго дружыны да сялянаў і смердаў. Народная вера наўпрост сышла ў лясы, бо крыніцы і валуны нікуды не падзеліся. Да іх маглі, канешне, давесіць крыжык ці іконку, ну і тыпу ок, вось такі вось сайдынг. Падобны працэс паўтараўся на нашых паўночна-заходніх землях цягам хросту Літвы. Гэта канец 14 стагоддзя. Толькі тут хрысцілі ўжо па каталіцкім абрадзе. А так, тое самае. У касцёле вучаць пра пана Езуса і панну Марыю, а ў лесе вужыкі, цмокі, святыя крыніцы і ўсё такое. У 16 стагоддзі сітуацыя пачала ускладняцца, бо нарастала чыста палітычная напружанасць паміж каталікамі з аднаго боку і праваслаўнымі з іншымі. Каталіцтва, лацінства – маркер заходняго шляху развіцця. Еўропа. Праваслаўная традыцыя цягне, зразумела, да ўсходу. Эліты нашай дзяржавы пачалі прымаць каталіцтва, як, напрыклад, агінскі ці сапегі, выключна для палітычнага росту. Дадалася яшчэ модная тэма з пратэстанцтвам, кальвінізмам, арыянствам, якому сімпатызавалі, напрыклад, радзівілы. У 1596 годзе стартаваў вялікі праект царкоўнай уніі, заключаны ў Берасці. Ён быў скіраваны на праваслаўных, каб яны захоўвалі сваю абраднасць, але ўжо арыентаваліся на Рым. Пацягваліся да калектыўнага захаду, які мы ўжо згадвалі. З Жыгімонта III вазы пачаўся яшчэ большы упор на каталіцкасць. А калі ты праваслаўны, дык тыпу ўжо пятая калона Масквы. Нешта вельмі падазрона. Але гэта ўсё, на жаль, не пра просты народ. Гэты самы народ, канешне, фігеў ад усяго, што адбывалася. Бо калі казаць, напрыклад, пра сялянаў, яны ўжо, атрымліваецца, масава прынялі уніяцтва. Іх бацькі былі праваслаўныя. Мясцовая шляхта – усе каталікі. А па суседству з імі жывуць яшчэ габрэі са сваім юдаізмам, татары-мусульмане, немцы-пратэстанты. Ну, а самі сяляне, канешне, надалей практыкуюць паганскія звычаі. Пакідаюць хлеб у лесе, шануюць вужоў, дамавікоў і гэтак далей. Карацей, so complicated. Калі прыйшла Расія, атрымаўся новы паварот. Давайце уніятаў назад вяртаць у праваслаўе. Прычым гвалтам усё гэта адбывалася з аджымам цэркваў пасля са знішчэннем і паленнем абразоў, кніг, аргану. Ну, карацей, такое сабе. Большасць уніятаў перайшла ў праваслаўе, ужо маскоўская, праўда. Частка ў каталіцтва на знак, так бы мовіць, пратэсту, каб падалей ад маскоўшчыны. Ну і тады ў 19 стагоддзі замасаваліся ўсе гэтыя рэлігійныя штампы, якімі мы карыстаемся дагэтуль. Напрыклад, пра рускага папа і польскага ксяндза, у якіх файтинг, хто з іх круцей. Ксёндз нібыта больш культурны, за ім нейкая там мараль і праўда, бо дзяржава яго не любіць. А вось за бацюшкам увесь маналіт расійскай дзяржаўнай машыны, значыць сіла. Затое бацюшка хоць сямейны чалавек бліжэй да людзёў. Разам з тым народ і да ксяндзоў, і да
бацюшкаў найчасцей ставіўся з лёгкай такой іроніяй. Таму ў казках гэта не самыя пазітыўныя персанажы, з якімі адбываюцца розныя там прыколы, прышпілы і гэтак далей. А вось прысніць папа ці ксяндза гэта наогул дрэнны знак. Дзіўная рэлігійная сітуацыя, накладзеная на палітычныя і этнічныя рэаліі, паспрыяла стварэнню стэрэатыпаў хто і які. Вось з успамінам Юрыя Савалеўскага пра мяжу 19-20 стагоддзя. Каталікі гэта ўсе палякі, ветрагоны, гулякі, лгуны, хвастуны, праваслаўныя, сумленныя рускія, але скандалісты і п'яніцы, гаспадары дадзенага слога, лютеране, немцы, людзі парадку, дысцыпліны, працы, міраметане, татары, верныя і сумленныя людзі, шчыры і найбольш этычныя. Сужыццё побач каталіцтва і праваслаўя агулам стала проста нормай, як і змяшаныя шлюбы. Вось этнаграфічная цытата ўжо бліжэй да нашага часу. Дык як мы мальцы былі? Дык у нас было пастаянна 2 вялікадня і 2 каляд. Дык нам тое добра. І тады напякуць булак, і тады напякуць булак. Дык усе смяяліся, што нам дужа добра было. А дачка цяпер у царкву хадзіла і бацюшку казала, што я ў касцеле хрышчона. Нічога, кажа бацюшка. Гэта адзін Бог. Ці польскі, ці рускі, усё роўна. То бок, вера гэта як бы не пра метафізіку, не пра трактоўкі з святога пісьма, а пра лад жыцця, палітыку, этнічнасць, інтарэсы. Фактычна такая маска ці набор нават масак, якія носяць людзі. А пасля быў 1917 год. Барацьба з рэлігіяй адна з галоўных фішак бальшавікоў. Таму разграбленне і закрыццё храмаў, знішчэнне святыняў, пераплаўка царкоўных званоў, расстрэлы духавенства і далей па вельмі непрыемным спісе. У заходняй Беларусі гэтай самай працэсы адбыліся на 20 гадоў пазней, у 39-м. Дарэчы, цікава, калі бальшавікі закрывалі цэрквы, народ зноў актыўна стаў цягнуцца да камянёў і крыніцаў. Бо яны ж далёка, схаваныя ў лесе, паспрабуй ты дабярыся да іх. Камуністы нібы бязбожнікі, быў у іх нават адпаведны часопіс бязбожнік, але па факце гэта новая рэлігія са сваімі святымі і святамі, першамаямі, кастрычніцкай рэвалюцыі і гэтак далей. Глядзіце, якая фантазія. Маркс і Энгельс барадатыя старыя багі, нібы засноўнікі свету. Ленін Ісус Христос, які пасля стаў дзедушкай Ленінам, бо Ісус гэта ўжо Сталін. Некаторыя рэпрэсаваныя апосталы былі прызнаны іудамі. Гэта месца для Троцкага. Пасля Сталін, як Люцифер, быў нізвержан у пекла, яго партрэты і помнікі зніклі за пару начэй у 1956 годзе. На нейкі момант новым Христом стаў Юра Гагарин. Карацей, чыстай вады рэлігія з капіталам Маркса ў якасці святой кнігі. З усёй гэтай шызой у галаве беларусы смела уступілі ў час чарговых зменаў. Перабудова, 1991 год, хваля воцеркавлення, новыя храмы, новыя дзіўныя культы, секты. У народа быў голад на рэлігію, таму аднолькава закатывалі і Серафім Сароўскі, і Чумак з Кашпіроўскім, якія чаравалі на тэлебачанні і зараджалі банкі з водой. После таких длительных вращений, естественно, что ваш организм дает вам заторможенность, вы должны отдохнуть. Дело в том, что эти вращения абсолютно не опасные, и то, что вы немножко больше вращались, чем это должно быть, ничего страшного в этом нет. Магчыма, калі вы крышачку старэйшыя, вы памятаеце усе гэтыя падзеі. Вось, уласна, кароткая гісторыя таго, чаму беларусы ўрэшце выбралі прэзідэнтам чалавека, які адкрыта сябе называе праваслаўным атэістам. Бо рэлігія надта часта бачылася нейкай знешняй маскай, такім вось атрыбутам патрэбны для добрага жыцця. Гэта ідэалогія і элемент палітычнай барацьбы, прычым барацьбы канкуруючых фірмаў, бо у нас не было, як у балгараў ці палякаў, адной канфесіі праз стагоддзе, такой адной народнай фірмы для ўсіх, нязменнай. Увесь час усё мяняецца, і ты паспрабуй за гэтым паспяваць, галава ламаецца. Гэта найбольш простае і лагічнае тлумачэнне, чаму беларусы як мінімум холадна ставіцца да рэлігійнага пытання, без усялякага фанатызму. Але ёсць думка, якая не супярэчыць, а хутчэй раскрывае карціну яшчэ больш глыбока. Давайте даб'емся. Ёсць тэза пра так званую народную веру, народнае хрысціянства. То бок, усе гэтыя хросты, змены канфесіяў, рэлігіёзныя войны закраналі толькі вярхі грамадства, ды толькі знешнюю абалонку народнай свядомасці. Даследчык Левін называе гэта дваяверствам і тлумачыць гэта ўсё наступным чынам. На прафесійным жаргоне дваяверства азначае рэлігійную сістэму, у якой язычніцкія вераванні і абрады захоўваюцца пад вонкавым пластам хрысціянства.
А там у глыбінях насамрэч на працягу доўгіх стагоддзяў нічога не змянялася. Вернемся ў часы хрысціянізацыі нашых земляў на 1000 год таму. Даследчык традыцыі і рэлігіі Мірча Эліаде слушна пісаў: сапраўдныя цяжкасці ўзніклі, калі хрысціянскія місіянеры сутыкнуліся з жывымі народнымі рэлігіямі. Вольна-нявольна прыйшлося хрысціянізаваць у дужках асобы багоў і язычніцкія міфы, якія ніяк немагчыма было выкараніць. Мноства багоў і герояў, што забівалі цмокам, ператварыліся у георгіяў пераможцаў. Багі-навальніцы ператварыліся ў святога Іллю. Шматлікія багіні урадлівасці былі прыраўняны да Багародзіцы або святых. То бок, якая атрымліваецца схема? У царкве ці капліцы ёсць выява Багародзіцы, але яе культ паўтарае старыя паганскія практыкі шанавання багіняў плоднасці ці вясны. Таму ёсць куча практыкаў з асвячэннем зёлак, траваў каля выяваў менавіта Марыі. А на Турчыны існуе нават Божай Мацеры сон, такая чароўная трава, якую рвуць на купалі. Зразумела, што нічога агульнага з хрысціянствам гэта не мае. Роўна як і вобраз бога вясны, юнака на белым кані, умоўна Ярылы ці Юрія, не мае нічога агульнага з Георгіем пераможцаў. Але каб легалізаваць, так бы мовіць, усе гэтыя старыя вобразы і традыцыі, іх проста перайменавалі. Нават у 19 стагоддзі этнографы адзначалі: бывае, і царкву ў вёсцы пабудуюць, але людзі ідуць туды толькі для выгляду, а сапраўдная царква, дзе шчыра людзі моляцца, па-ранейшаму крынічка ў лесе. Даследчыкі, напрыклад, Уладзімір Лобач піша, што на мяжы 19-20 стагоддзя праз 900 год пасля хросту хрысціянства заставалася фармальнай інавацыяй, а традыцыя захоўвала сваю цэльнасць. І так зусім, крыжык на шыі гэта не таму, што хрысціянства, гэта той самы абярэг, які ў народнай традыцыі неадрыўна звязаны з асобай чалавека, які яго носіць. Малітва старая язычніцкая замова, форма вербальнай магіі. Свечкі ў царкве ці дома гэта пра культ агню, вадохрышча пра культ вады. Па беларускай традыцыі нават Бог гэта такі сівы барадаты стары чалавек, які жыве на небе, а калі яму сумна, дык вандруй па зямлі з сябрамі, святым Пятром ці Міколам. Вандроўны бог падобны да жабрака, які зойдзе ў хату, а ты яго пакармі, дай пераночыць. Чорт колішні кампаньён Бога, з якім разам яны некалі стваралі землю, ну а пасля разбегліся. У жыцці ды ў бізнесе такое часта адбываецца. У народзе казалі: і Бога любі, і чорта не гняві. То бок, гэта аніводнага разу не пра хрысціянства. Самае важнае, это вітанне ад нашага гістарычнага рэдактара, што пра ўсё тое, што я нагаварыў, трэба зразумець. Паганскі светапогляд гнуткі, практычны і заўжды адпаведны ладу жыцця. Ён не супярэчыць навакольнаму свету, не абвяргае яго, ён яго тлумачыць. Гэта, ведаеце, такая рэлігійная форма тутэйшасці. Чалавек, які так жыве і адчувае сябе, найхутчэй нават не змог бы гэта апісаць, бо яно ўсё не тэарэтычнае, а практычнае. То бок гэта не капішча з драўлянымі багамі, а цэлая філасофія. Людзі не завастраліся на тым, якой формы мае быць крыж, на якой мове адбываецца літургія, як выглядаюць анёлы і колькі іх агулам. Гэта пра адчуванне сябе і свету навокал. Вада, агонь, ручаі, крыніца, азёры, пагоркі, лес, яно ўсё тут, яно ўсё сваё. Простыя словы, простыя рэчы, як пісаў Михаил Мепадыстаў і спяваў у войске. Уменне лавіць кайф ад гэтых простых рэчаў таксама частка народнай філасофіі. То бок, феномен народнай веры, якая сотні гадоў стаяла за хрысціянства вітрыны, стаў для беларусаў вельмі важнай з'явай. Гэта зберагло нас ад шалёных канфліктаў на рэлігійнай глебе, як, напрыклад, на балканскай тэрыторыі. Не дапустыла фанатызму і розных безумстваў тыпа інквізіцыі, а галоўнае, захавала ўнутраную мараль і філасофію чалавека. Людміла Дучыс прыводзіць распаўсюджаную легенду. У вёску прыходзіць вандроўны бог у выглядзе жабрака. Ніхто яму, зразумела, не даў хлебу і прытулку апроч адной жанчыны. Той дзякуе і выводзіць яе з вёскі, а вёска тоне, пераўтвараецца ў возера. Такія азёры звыкла называліся бяздонная ці бяздонніца. Дык пра што гэта ўсё? Пра дабрыню, спагаду і стаўленне да іншага чалавека. Пра тое, каб убачыць Бога ў чалавеку побач з сабою, асабліва, калі яму трэба твая дапамога. Вось, уласна, і квінтэсенцыя беларускай народнай веры. Чаму бы не? Плюс яшчэ адзін важны тэйк напрыканцы, абагульнім. Пакуль Европа рэзала адзін аднаго за рэлігію, у Беларусі прымалі ўсіх. А Сергей Чалы у адным з выпускаў «Ідэі Х» аднойчы сказаў: маўляў, нашая краіна робіць тое, што ніхто яшчэ не зрабіў, а менавіта будуе нацыю без прыгнячэння людзей з іншымі поглядамі і рэлігіі. Пры гэтым мы і без глыбокай гэтай самай рэлігіі захавалі ўсе найбольш папулярныя каштоўнасці. Ну а калі нашы нашчадкі паляцяць у космос, дык крута было, каб пры выхадзе на паверхню нейкай новай планеты яны абавязкова пакінулі б там лустачку хлеба на бліжэйшым камяні. Ну хай будзе.
Нагадую, мы канал Заглянне Сонца. Пацешце, калі ласка, багоў алгарытму Ютуба, падпіскай, каментаром і падабайкай, калі ласачка. І давайте беларусіць разам.